шчырая Беларусь, дзе людзі жылі адно з адным, як быццам бы гэта чальцы іх сям'і. Вось я такой Беларусі вельмі сумую. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами Зміцер Лукашук, а шукаць і фармуляваць нацыянальную ідэю сёння мы будзем разам з маёй госцяй, паліталагіняй, эксперткай стратэгіі і аналітыкі, міжнароднай сакратаркай згуртавання беларускіх студэнтаў Алінай Харысавай. Прывітанне, Аліна. Вітаю, рада бачыць. Аліна, можа быть нечаканае такое пытанне, але ўсё ж таки ты ужо фактычна чалавек сусвету. Ты жывеш за мяжой, ты працуеш за мяжой, ты праходзіла практыку ў еўрапейскіх структурах, ты уключана ў гэты вось нейкі такі агульны еўрапейскі кантэкст і гэта. Што для цябе Беларусь? Цікавае пытанне. Я насамрэч вельмі шмат гэта для сябе перасэнсоўвала, калі аднойчы размаўляла са сваёй знаёмай, яна была з Расіі, і вось яна не магла павярнуцца, і яна мне казала, што я нідзе не адчуваю свой дом. Я ў Нямецчыне жыву, мяне тут ужо не прымаюць, таму што мяне ніколі тут не будуць прымаць. Я не размаўляю на чыстай нямецкай, ніколі не буду, але ў Расію, нават калі я прыеду, я ўжо па-за кантэкстам таго, што там адбываецца. І ў яе такі вось, неяк ментальны стан быў у той момант трэны. І я на сябе таксама злавіла на гэтай думкі, і штосьці я крутіла ў галаве і зразумела, што па сутнасці, у мяне такая ж сітуацыя. Я нідзе не буду адчуваць свой дом больш. Калі я прыеду ў Беларусь, мне скажуць, ты жыла колькі ўжо год за мяжой. І я выехала тада 20-го года, я паехала на вучобу да 20-го года у Нямецчыну. І таму я для сябе, напэўна, адказала на гэтае пытанне так, што мне хочацца сябе лічыць касмапаліткай з беларускімі каранямі. І вось менавіта шанаваць гэтыя беларускія карані, прадвігаць беларушчыну, распавядаць усім, што гэта такое. У мяне ёсць свая вось нейкая гэтая беларушчына, то бок яна адрозніваецца ў кожнага. Той, хто жыў там у Менску, ён будзе сумаваць па, я не ведаю, метро, ці нейкіх там станцыях, ці Зыбіцкай. Я сумую, напрыклад, па вёсцы. Я нарадзілася ў вёсцы ў Беларусі, у вельмі маленькай. Там зараз нават афіцыйна 60 чалавек, але неафіцыйна там, магчыма, некалькі чалавек жыве просто таму, што ўсе астатнія дачнікі, якія атрымалі дамы. І пасля я вырасла ў Слуцаку, але вось гэтая вёска, у якой я столькі часу праводзілася, яна для мяне вось нейкая канцэнтрат вось гэтай беларушчыны, а якой я сумую. То бок бабулін дом, прырода вельмі прыгожая, людзі шчырыя, дзе ўсе збіраюцца там ля лавачак і абгарворваюць нейкія рэчы, якія здарыліся ўвечары. Адзін аднаму дапамагае, я не ведаю, купляе там тварог і яйкі адзін у аднаго. То бок вось такая нейкая шчырая Беларусь, дзе людзі жылі адно з адным, як быццам бы гэта чальцы іх сям'і. Вось я такой Беларусі вельмі сумую. І вось гэтыя карані беларускія, гэтыя самыя лепшыя якасці, якія я бачыла ў людзей, пакуль я вось была дзіцёнкам, менавіта там бачыла, то бок я нідзе больш такога не адчувала, як тады. Вось гэта мне хочацца праносіць, мне хочацца даносіць такія, распавядаць там усім замежнікам пра такія якасці беларусаў. І нават там, калі нейкія, я не ведаю, мемы ці там приколы у тым жа інстаграме раблю пра тое, што вось беларускія якасці, і там нейкая падборка, што казаць дзякуй чату GPT, там не пераходзіць на чырвоны свет, і гэтак далей, там разумець польскую, украінскую апрыорі, таму што падобна на беларускую. І людзі, ім гэта адгукаецца, то бок гэта там адны з самых папулярных, напрыклад, рэчы, якія рабіла ў сваіх соцсетках, і таму што людзям гэта адгукаецца, ім адгукаецца таксама вось гэтае паразуменне беларушчыны, то бок у нейкіх добрых якасцяў беларусаў, якія хочацца як увазводзіць у культ нават у нейкім сэнсе, то бок вось гэтая чысціня на беларускіх вуліцах, напрыклад, гэта ж не заслуга рэжыму, напрыклад, таму што людзі таксама сябе так паводзяць. Але, Аліна, ўсё ж такі
Я не ведаю, может, ты мне дапаможаш разобрацца. Такім чынам, ты вот калі кажаш пра беларускасць беларусаў, ну, напрыклад, тваёй жа вёскі, то гэта якасці чалавечыя. Калі мы сюды дададзім нацыянальны складнік, то вось што беларускага ёсць у беларускай вёсцы, у той тваёй беларускай вёсцы. Нацыянальна я маю на ўвазе мова, культура, традыцыі, там веданне гісторыі. Вось гэта ёсць ці няма? Таму што я прыгадываю вёску, у якую я прыязджаў далёка таксама до 20-го года, да сваёй цёшчы, да прыкладу, і гаворыць по-беларуску, з горада прыехаў, бо вёска не гаворыць ужо по-беларуску. Это не 30 гадоў таму, калі яна гаварыла по-беларуску, ну там з дыялектамі, там з усім такім, але по-беларуску. Зараз яна не гаворыць по-беларуску, яна зараз гаворыць як расійскі тэлевізор. У маёй вёскі, дарэчы, размаўляюць усё яшчэ, ну, на трасянкі. Я нават там, ну, узгадваю свае нейкія запісы, дзе я дзіцёнак, і мяне перавучвалі ў пэўны момант размаўляць вось тыпу на чыстай расейскай, таму што я там пакажы ў тэлевізары, вось так вось размаўляю. Ну, і то бок людзі, яны дагэтуль размаўляюць на такой на трасянкі. Я разумею, што больш нейкіх русізмаў стала. Ну, такая зараз сітуацыя, таму што нельга рабіць інакш людзям, калі настолькі маштабная русіфікацыя адбываецца і ўсё беларускае знішчаецца. Але агулам, так, калі ўзгадваць, ёсць нейкія такія дробязі, ось зараз, калі ў іх удавацца, напрыклад, там ёсць нейкія дамы ці платы, дзе людзі, напрыклад, з крышачак з бутэлек, яны збіралі іх, там чырвоныя, напрыклад, і рабілі у форме арнамента сабе, нейкія там выкладвалі штучкі. Ці, напрыклад, збіраліся у цэнтры вёскі, і там нейкія спевы рабілі жанчыны, то бок як такі хор свой мясцовы. І часам яны нават выступы рабілі там сумесна з суседняй вёскай. Ці, напрыклад, ёсць нейкія традыцыі, калі ўсё яшчэ ёсць там бабулі і жанчыны, якія зберагаюць гэтыя традыцыі таго, як рабіць хлеб, ці рабіць сыр, там клінковы сыр беларускі традыцыйны, ці вось хлеб у печі. І там у тых, у каго зберагаюцца печі, яны там рыхтуюць, я не ведаю, мачанку, бабку. То бок гэта ж таксама такія дробязі, але гэта зберагаецца нейкая беларушчына, якая адно аднаму можа перадавацца, там што ў адной хаце там гатуюць мачанку, у другой робяць плот з крышачкамі з арнаментам. І ты жывеш у гэтай прасторы, дзе ты трошачкі гэтага бачыш. І яшчэ гістарычны, напэўна, нейкі кантэкст. Там нават калі ў вёскі нейкія прыязджаеш, вось моя вёска, яна ў Саліхорскім раёне. Ты прыязджаеш, людзі, яны там узгадваюць, што там нельга піць воду з калодзезя, таму што Чарнобыль, усё такое, і вось нейкія такія праблемы, яны таксама, ну, і такі гістарычны кантэкст, нейкія цяжкія рэчы, якія вы пражывалі разам, яны таксама аб'ядноўваюць людзей у гэтым рэгіёне. Скажы мне, вот я спачатку заблытаўся, ты кажаш, вот беларускасць твоя, там мова твоя ад вёскі, потым ты кажаш про тое, што прыязджаеш у вёску і тебе адвучваюць ад расейскай. Не, у горадзе мяне адвучвалі. Калі ўжо ў школу пайшла, то вось трошкі гэты акцэнт мне ставілі, нейкія словы перавучвалі, таму што у мяне было такое аўтаматычна, у мяне дагэтуль, дарэчы, аўтаматычна. У тебе была трасянка, так, вясковая такая нармальная, чалавечая, а тебе ўжо на уроках беларускай мовы вучылі класічнай беларускай мове. Так, і на уроках расейскай вучылі расейскай мове чыстай, так. Але тым не менш, вось ты прыязджаеш у горад, дзе гаварат на нармальным языке. Вот, ну, толькі там вот спрабуюць нешта на уроках беларускай мовы там паспрабаваць там не хочучы, але ты прыязджаеш, дзяўчына з вёскі з нармальнай трасянкай, вот, і не было адчування, што ты вот нейкая неправільная, не такая. Тут вот усе гаварат на нармальным гарадском языку, а ты вось невядома што. Не, ну такія, канешне, каментары, яны часам бываюць. Я бачыла, то бок у мяне больш неяк так аўтаматычна я пераключалася на нейкую такую больш расейскую ці больш беларускую, у залежнасці ад таго, дзе я знаходзілася. І у мяне дагэтуль такое, што калі я з бабуляй размаўляю, я гэта несвядома раблю. Я не усведамляю тое, што я пераходжу на нейкую там беларускую, больш беларускую мову. То бок ёсць вось гэтая нейкая пэўная мова, то бок гэта не чыстая беларуская, а вось мова, з якой я размаўляю з бабуляй, на якой я размаўляю з бабуляй. Я думаю, што шмат у
каго дарэчы ёсць такое у беларусаў, хто нават у горадзе вырас, але яны прыязджаюць да бабулі, яны пэўныя словы пачынаюць выкарыстоўваць, таму што гэта тыя словы, якімі размаўляе іх бабуля, яна іх інакш не пойме. Вось, і яно было такое трошки асуджэнне, але я бачыла гэта больш у бок там іншых часцей. І гэта таксама залежыць ад часу, таму што, напрыклад, калі я ўжо была ў больш старэйшых класах, я ў Слуцку расла, і мы бачылі прыклады, напрыклад, у нашай там гімназіі, што дзяўчынкі, там некалькі дзяўчынак было, якія займаліся для алімпіяды там рэспубліканскай па беларускай мове. І яны пераходзілі на беларускую мову спецыяльна ў жыцці на нейкі там пэўны момант, каб вось проста паглыбіцца ў гэта, таму што яны там могуць нейкія словы не ведаць, напрыклад, а ім трэба падрыхтавацца, то бок трэба прям цалкам з галавой у гэтую мову паглынуцца. І я памятаю, што я глядзела на гэта нават з зайздросцю трохі. Я думала, ого, смелыя, тыпу, а што табе ў краме адказваць? У краме таксама ты на беларускай, таму што людзі, яны сапраўды здзіўляюцца. І я бачыла, як гэта здзіўленне менавіта, не асуджэнне, а здзіўленне больш, яно паглыбляецца з часам. То бок, калі я там была малая, я бачу, што ёсць там, у нас ёсць шмат запісаў таго, як каляды праходзілі ў Слуцку. Усе, хто до нас заходзілі, у іх былі нейкія вершы, нейкія частушкі на беларускай мове. Усе. Мабыць, там адно з усяго відэа, а ў мяне чамусьці ў сям'і была звычка ўсіх здымаць, хто до нас прыходзіць. Вось я пераглядала гэта, мабыць, там адно нейкае на расійскай было, ўсе астатнія на беларускай. Зараз такога няма, то бок это ўсё больш і больш людзі толькі на расійскай размаўляюць. Вось гэтае здзіўленне было ў мяне наконт гэтай дзяўчынкі, некалькіх дзяўчынак, якія на беларускую пераходзілі. І апошні раз, калі я была ў Беларусі, я таксама пачала са сваёй сям'ёй часам размаўляць па-беларуску. Я памятаю, як я ехала со сваім братам у аўтобусе, я яму нешта на беларускай казала, я просто бачыла, як людзі на мяне глядзяць, а гэта ўжо было пасля 20-го, яны на мяне глядзяць, і просто з такім нейкім страхам і непаразуменнем, тыпу, ну, навошта, і ці не баіцца яна, вось прям гэта адчувалася такая атмасфера, што, тыпу, людзі як трошки напружаныя былі, што хтосьці на беларускай размаўляе. І я думаю, што зараз гэта таксама уплывае, вось гэты страх, чаму людзі не размаўляюць на беларускай. Зараз гэта менш асуджэння, гэта больш страх і здзіўленне наконт тых, хто ўсё яшчэ працягвае на беларускай размаўляць. Ну да, слухай, а як ты лічыш, ці не прывядзе гэта па выніку вось да таго, вось гэты страх беларусаў, што, ну, зараз яны баяцца, потым прызвычаецца, а потым наадварот будзе там, што гэта ж как бы вот рускае это наша, усё, что это за варожая некая там Беларусь. Ну, то есть вот как бы трансформация такая перайдзе ад, ну, яны сапраўды адчуюць сябе пад уплывам прапаганды, пад уплывам страху і яшчэ чого-нибудь рускімі са знакам качества, і будуць вообще нормально там чыгірыкаць, і в голову не прыйдзе, што там ёсць нейкая там беларуская мова, якая матчына. З аднаго боку так, можа такое здарыцца, і я думаю, што тут мы можам паўплываць толькі такім чынам, што як пастаўляць контент нейкі на беларускай мове, то бок нейкія кніжкі, нейкія шоу, вось нейкія перадачы, каб людзі мелі нейкую варыятыўнасць, і там пры жаданні яны маглі ўсё ж такі да беларускай перайсці. Трэба неяк больш заахвочваць іх, каб яны ў сем'ях, напрыклад, як гэта больш бяспечна размаўлялі на беларускай мове. Ну, вось самы, мне падаецца, прадуктыўны будзе шлях, гэта вось менавіта контент, нейкія там шоу на Ютубе, вось такое, каб проста тая моладзь, якая зараз расце, яны больш беларускі у сябе ўпітвалі, таму што іх менавіта больш за ўсё яе пазбаўляюць. Па-другое, я бачу, што ёсць усё роўна нейкі вось гэты гонар рускія са знакам качества, ён ідзе таксама ў прывязкі да беларускай мовы. То бок нават калі гэта не цалкам людзі, якія пераходзяць на беларускую мову, хаця, дарэчы, вось ёсць нейкія там музыкі, якія зараз вельмі папулярныя сярод падлеткаў, якія на беларускай выступаюць, і вось такія мейнстрымы, якія вось, ну, у Беларусі, яны ніяк не звязаны з палітыкай, просто чалавек вось выступае на беларускай, нейкі там прыхожы хлопчык, і ён карыстаецца папулярнасцю, і вось гэта падымае гэтую зацікаўленасць да беларускай мовы. Я забылася, як яго завуць, але ён яшчэ з нейкімі апытанкамі ходзіць на беларускай мове па-менску. І ёсць жа шмат розных мемаў, розных там нарезак, дзе
быццам бы прыязджае расеец у Беларусь і там падай мне байку, што табе падаць байку, худзі, і вось ім падабаецца адрознівацца, і мова гэта таксама такі, ну, як марка адрознення, і просто трэба гэта, напэўна, больш як культываваць у сабе. Але вот давай трошку узгадаем яшчэ часы да рэпрэсій, да 20-го года, калі, ну да, з пэўнымі праблемамі, там, з пэўнымі пераследамі, але у цэнтры Мінска працавалі крамы з нацыянальнай сімволікай, сімваль-бай увогуле, вот можна сказаць, у будынку акадэміі міліцыі, дні вышыванкі, увогуле там перахапіў у сімваля, потым БРСМ, ускраў, можна сказаць, ідэю і праводзіў гэта. Дні беларускай літаратуры, паэзіі, культуры, музычныя розныя фэсты, колькі праводзілася. І такое, ну, я размаўляў тады з хлопцамі, дзяўчатамі з таго ж самага сімваля, з годна, якія казалі, мы вот паступова, мягкая там беларусізацыя, вот все гэта такое, але было бачна, што калі вот так вось такімі тэмпамі будзе ісці, то на пэўную там беларусізацыю у лепшым выпадку гадоў 300 спатрэбіцца, каб нечага дасягнуць. Пра сённяшнія умовы мы ўвогуле не гаворым пра гэты страх, але нават вот тады. І ў мяне ўзнікала как бы думка такая, што, а можа быць, беларусам-то гэтага і не трэба. Ну не іх гэты шлях. Ну не трэба ім гэта, не гэта мова, не гэтая культура. Вот, ну не хочуць яны, можа быць, беларусамі быць, вот гэта не іх. Яны ў лепшым выпадку тутэйшыя, там можа быць, там я не ведаю, хто яшчэ там, уже не будзем пра рускіх са знакам качества гаварыць. Ну вот нейкія такія. Як там казаў Абдзіраловіч, льючаяся форма ідэнтычнасці вот у беларусаў такая. Сёння такая, заўтра такая, як вы вот. Ну, але гэта ж ўсё ж такі не адмяняе таго факта, што людзі сябе не ідэнтыфікуюць як расейцаў. Яны сябе, нават калі называюць тутэйшыя, гэта ўсё роўна не расейцы. Яны жывуць вось на гэтай зямлі, гэта іх зямля. Магчыма, для іх справа не ў мове, але справа ў тым, што яны адрозніваюцца, яны хочуць сябе лічыць нейкай асобнай часткай. Для мяне гэта з'яўляецца самым важным вось у гэтай там думке таго, што мы беларусы. Тыпу, яно пачынаецца з таго, што мы вось тут неяк аб'яднаныя па нейкаму прызнаку, а гэта і ёсць тутэйшае. То бок калісьці ж не было нейкіх там нацый, дзяржаў і гэтак далей. І людзі яны па такому прызнаку і аб'ядноўваліся. То бок ніхто сябе нідзе не лічыў, я не ведаю, нават там французам і гэтак далей. Гэта ўсё пасля ўжо штучна было створана. Людзі сябе лічылі ці як належныя да нейкага там кіраўніка, ці ну, як яны там называліся на гэтай прасторы, там не ведаю, князя ці яшчэ кагосьці, ці чалавек, які вось жыве на гэтай зямле, то бок тутэйшы. І гэта ўжо частка самаідэнтыфікацыі. Я не такі, як тыя, хто жыве вось там. Калі ў беларусаў ёсць паразуменне, што яны тутэйшыя на гэтай зямлі, справа не ў мове, справа ў тым, што яны сябе не прыраўніваюць к усім астатнім, хто існуе вакол. І гэта важна. Ну, вось добра, што вы узгадалі ўвогуле вот гэтыя нацыя-будаўнічыя працэсы, якія адбываліся ў Еўропе. Калі браць нават усходнюю Еўропу, то, умоўна кажучы, там канец 18-19 стагоддзя, у крайнім выпадку пачатак 20 стагоддзя, і ўсе працэсы гэтыя завяршыліся ва ўсіх апроч беларусаў. Чаму так? Таму што вельмі добры сусед. Такі ж самы сусед быў ва Украіны, Украіна ў Балтыі, такі ж самы сусед. Нам вельмі не пашчасціла быць з гэтым суседам адной расы і ну, вельмі падобнымі, як сказаць, генетычна. Таму што ну, вось браце славяне, і таму на іх патрэбна рабіць самы вялікі ўплыў. Таму што вось нават што зараз Путін кажа пра Украіну, гэта не украінцы. Украінцы штучна створаная нацыя. Тое ж самае ён думае пра беларусаў. Гэта ж штучна створаная нацыя, таму што мы вось усе расейцы. Але нельга казаць, што нам, напрыклад, пашчасціла, напрыклад, менш, чым камусьці, хто вакол гэтага суседа, таму што я лічу, што там Расія гэта ўсё яшчэ калонія,
краіне і ёсць там татары, ёсць башкіры, якім пашчасціла яшчэ менш, таму што яны цалкам страцілі сваю ідэнтычнасць. Яны зараз з паспартам Расіі ходзяць і я не ведаю, у Якуці, якая займае 5-ю частку Расіі, падаецца, там выкладаецца гісторыя Расіі толькі пра тое, што там у Маскве адбываецца. Яны не вучаць сваю там нейкую даволі цікавую вялікую гісторыю. Вось ім пашчасціла яшчэ менш. Ну, пашчасціла это да, але з іншага боку возьми тую ж самую Украіну. Тыя ж самыя праблемы, тыя ж самыя войны, тыя ж самая перакананасць, як ты кажаш, што украінцы не толькі прыдуманыя, але і частка гэта, прасці Господі, трыедзінага народа, выдуманага невядома кім. Але ўсё ж такі, мы украінцы, у нас ёсць украінская свая мова, у нас ёсць свае традыцыі культуры, а беларусы такія, мы вот, а хто мы, вот халеры, а традыцыі, нема, ладно, можа і нема. Тут два фактары. Першы, гэта тое, што там іншае кіраўніцтва ў краіне. Там ніколі не было той дыктатуры, якая настолькі дазваляла Расіі кантраляваць і там пускаць свае гэтыя шчупальцы ў кантроль усяго. І там у іх была заўсёды опцыя адукацыі на украінскай мове. У нас няма ніводнай праграмы ва універсітэтах на беларускай мове. І паступова, калі у Беларусі паступова гэта заўсёды толькі знішчалася, ва Ўкраіне былі перыяды, калі украінскае яно больш культывавалася. І другі фактар гэта тое, што ой-ой-ой выпала з галавы. Але думка ў тым, што гэта улада сама падтрымоўвала гэтую самаідэнтыфікацыю як украінцаў даволі часта. У беларусаў гэта ніколі так не было. То бок, ёсць вось гэта таксама праграмы падтрымкі, дзень вышыванкі, які БРСМ забірае да сябе. Але гэта больш не створана з мэтай, каб нагадаць, што мы там беларусы, а больш з мэтай таго, што адцягнуць ад сябе гэту частку аўдыторыі, каб яны проста не паглыбіліся ў гэты пратэсны рух. Але добра, там скажем, рэжымы Лукашенка цяпер робяць тое, як яны бачаць бяспечным для сябе. Але калі браць пачатак той ж самай палітычнай кар'еры, то Лукашенко быў сапраўды как бы кров ад крові, плоть ад плоці беларускага народа. І вот это 90-е гады, я ж добра памятаю, і давай прыгадаем, беларусы да гэтага часу з жахам узгадваюць вот гэтую гісторыю, якая нібыта існуе, пра тое, як Пазняк усіх хацеў перавесці на беларускую мову, і што сілком усіх будуць прымушаць, ой, страх-то, які гаварыць па-беларуску, а не то чамадан, вакзал, Расія. І гэта ж да гэтага часу у бедных беларусаў воласы дыбам устаюць ад страху такого, што іх прымусяць па-беларуску Пазняк страшны гаварыць, хаця гэта не было адзінай беларускай дзяржаўнай мовай. Закон прыняў Верховны Савет, на які складалі камуністы ў пераважнай большасці сваёй, а не Пазняк. Але як прыгадаем потым, як яны радасна пагадзіліся, як яны спачатку не хацелі выходзіць, галасавалі на рэферэндуме за захаванне Савецкага Саюза, як яны пераважнай большасці, скажем, шчыра пры ўсіх фальсіфікацыях прагаласавалі потым на лукашэнкаўскім рэферэндуме за вяртанне вот гэтай заката над балотам і другой дзяржаўнай мовы, расійскай вяртанне і гэтак далей. Ну не трэба гэта было беларусам. Лукашенко гэта адчуў тады на той момант і как бы падхапіў гэтую ідэю, даваў беларусам тое, што яны і хацелі. Цяпер-то ён, можа быць, как бы пашырае гэта, таму што ён разумее, што беларускасць гэта, калі у людзей будзе, яна будзе правакаваць ці там, скажем, падтрымоўваць пратэсты і супраць яго скіраваныя. А тады то так. Гэта калі мы будзем разглядаць гэтую сітуацыю, як быццам бы не існуе ніякіх фактараў па-за межамі Беларусі. Але ўсё ж такі Лукашенко, ён вельмі такі прасавецкі быў.
і гэта заўсёды было на карысць Маскве, каб у іх вось сусед быў пад кантролем. Трымаць гэта ўсё, усе гэтыя краіны, якія калісьці былі там Савецкім Саюзам ці гэтым усходнім блокам, то патрэбна было туды свае шчупальцы ўсё ж такі прасунуць. І ў Украіне таксама тыя ж самыя працэсы адбываліся, там асабліва вось на Донбасе, і мы зараз бачым вынікі гэтага ўсяго. І вось у Беларусі гэта ўсё было праз Лукашенко. То бок яны пабачылі яго погляды і падтрымоўвалі. І трэба проста... я заўсёды трымаю ў галаве, што людзі вельмі глупыя. І гэта я сябе неяк з гэтых людзей асобна не лічу. Я таксама глупая. Мы вельмі лёгка паддаемся на ўсе правакацыі. І то бок раскруціць думку про то, што цябе будуць прымушаць размаўляць на мове, якой ты не ведаеш, і ты не зможаш нармальна жыць, вельмі лёгка. То бок калі пусціць пэўныя сродкі на раздуванне нейкай прапаганды, вельмі лёгка людзей там прымусіць прагаласаваць за нейкія пэўныя рэчы, якія табе патрэбныя. І Масква гэтым карысталася. І таксама там парушэнні былі пры гэтых галасаваннях, але у любым выпадку умяшательства Масквы яно просто безумоўнае. І Лукашенко аказаўся, мне падаецца, з самага пачатку якось тэрмін ёсць карысны ідыёт, а пасля просто ўзяўся ў свае рукі і так і працягнуў вось гэтае партнерства з Масквой. Давай перайдзем да глобальных пытанняў. А то па тваім меркаванні беларусы як нацыя сфармаваліся? Я думаю, што гэты працэс яшчэ ідзе. Таму што не было дастаткова часу, калі мы былі цалкам незалежныя. І тыя беларусы, якія зараз у Беларусі, яны 100%, я гэта так бачу, 100% не ўяўляюць, якая яны нацыя, што уяўляе ў сабе іх гісторыя і іх нацыянальныя нейкія прыкметнасці. Я ўпэўнена, што абсалютная большасць там не ведае, напрыклад, што ў Беларусі ёсць лацінка і ёсць арабіца, таму што у нас выкрэсліваюць гэта з нашых ведаў, і людзі проста яны вырастаюць, не ведаючы пра свае нейкія прыкметнасці, пра еўрапейскую частку гісторыі, пра тое, якая моцная беларуская мова, пра тое, вось пра нейкія такія адрозненні, таму што у тым ліку ёсць жа прапаганда не толькі вось у гэтага расійскага свету, а яшчэ і прапаганда таго, што вы нікому не патрэбныя, вы ніхто. Нават вось прапаганда, якая там супраць еўрапейскага звязу, якая зараз ідзе ў Беларусі, гэта ж не на 100% такая, як у Расіі. То бок там ёсць расійскія каналы, ёсць расійскія тэзісы пра тое, што вось Захад, ён там усё кантралюе, яны там плоцяць руху, яны ўсё, вас хочуць пад кантроль узяць усе астатнія там гэтыя страшылкі, але яшчэ ж дадаткова да таго, што на Расію, напрыклад, вяшчаецца, дадаткова беларуская прапаганда кажа пра тое, што вы там нікому не патрэбныя. Таму што, хто вы? Каму вы там патрэбныя беларусы? Вы можаце нешта прапанаваць ім, ці што? Вы нейкая прыкметная нацыя. І то бок вось гэтае знішчэнне проста самакаштоўнасці ідзе вельмі вялікае. Вось разам яшчэ з русіфікацыяй. Таму што расейцы ж яны вялікая нацыя, яны вось такая вялікая самая краіна, у іх столькі там палезных іскапаемых і гэтак далей. І таму вось гэтае вымяшчэнне сваёй нацыянальнай ідэнтычнасці, замяшчэнне расійскай, яно ідзе яшчэ і з цалкам знішчэннем самакаштоўнасці у беларусаў. Аліна, давай трошку вернемся у гісторыю недалёкую, там где-то 1863 год. Як ты лічыш? Я бачу, мы сёння з табою узгадывалі наша беларускага гісторыка Олега Латышонка. І калі ён разважаў пра падзеі 20-го года, ён сказаў, што спачатку была размова пра 1863 год, паўстанне Кастуся Каліноўскага, калі было сказана, што было ж відавочна, што гэта паўстанне не здольнае яно сламаць хрыбет расійскай імперыі, што яно будзе задушанае, што не варта было уздымаць, рэальна гледзячы на рэчы, тады паўстання, бо па выніку траціна ці больш полягло, было забітае, закатаванае, потым пэўная частка паехала ў Сібір з беларускіх зямель, і пэўная частка сказала: ой-ой-ой, все, якія беларусы, якое паўстанне, мы палякі, все, нічого не знаем. Все, выпаленае поле.
калі б яны не падымалі паўстанне, калі б яны займаліся беларусізацыяй, адукацыяй, прасоўваннем беларускай вот этой повесткі, як кажуць, сярод грамадства, то і Каліноўскі быў бы жывы, і выйшаў бы, жаніўся бы са сваёй дзяўчынай, дзеці ў іх былі, шчасце, радасці і ўсё астатняе. І ўсе астатнія не з'ехалі, не загінулі б у Сібіры і не памянялі б сваю ідэнтычнасць у чарговы раз. Маўляў, не трэба было гэтага рабіць. Потым, экстрапалюючы, можна сказаць тое ж самае і пра 20-й год. Но было відавочна, што сінія пальцы не адпусцяць просто так гэтыя ручкі крэсла прэзідэнцкага, плюс Расія і ўсё астатняе, ну што перамогі не будзе. Дарэчы, тое ж самае Олег Латышонак сказаў і датычна паўстання польскага, солідарнасці, першыя самыя выхады, якія былі задушаныя, пасля чаго было ваеннае становішча і ўсё так, і гэтак далей. Маўляў, ну заўчасна. Трэба было пачакаць, падрыхтаваць глебу. Можа, і сапраўды так? Можа было, ну ўжо не будзем казаць заўчасна, не заўчасна, 63-й год быў, но 20-й, можа быць, дакладна заўчасна. Ці было б яно так, гэта мы будзем зноўку ставіць гісторыю саслагательнае накладзенне, але тут жа вельмі шмат фактараў. Калі б, напрыклад, Каліноўскі, ну, не здарылася тое, што здарылася, не было б у нас зараз, напрыклад, палка Каліноўскага, таму што ось гэта стаў такі нацыянальны герой. Ці, напрыклад, ось цікавая, дарэчы, рэч, у Сібір, калі ездзіла, там беларускія словы ёсць, і цікава было людзям распавядаць, што ось гэта, дарэчы, беларускае слова, таму што да вас сюды прыехалі сасланыя. Але гэта так, адступленне. Пасля здарыўся Савецкі Саюз, то бок настолькі б, нават калі там паспяховай была нейкая такая лагідная, павольная беларусізацыя, мы б не адарваліся ўсё роўна настолькі за гэтыя годы, каб нас не паглынуў сябе Савецкі Саюз. То бок гэта ўсё, магчыма, мы прайшлі па таму школе праз Савецкі Саюз, зноўку вырасла там 2 ці больш пакаленняў, якія вось русіфікаваныя ў тым сэнсе, які гэта у якім гэта было ў Савецкім Саюзе, але мы не можам просто гэта ставіць, такое пытанне ставіць. Я лічу, што ўсё ж такі пратэсты, яны і рэвалюцыі, і вялікія змены, яны часцяком у гісторыі сусветнай адбываюцца не аднім махам. Гэта не так, што людзі такія: о, сёння трэба змяніць, выйшлі на вуліцы, і ўсё, заўтра новы рэжым. Гэта паступова адбываецца. І таму, так, магчыма, гэта вось зацягнулася нават у нас на стагоддзе. І шмат дзе яшчэ. То бок мы не адныя такія ў гэтым свеце. І шмат якія там рэвалюцыі патрабуюць вялікія прамежкі часу, то бок там 9, 15 год і так далей. У нас тое ж самае, то бок у нас гэта вось нейкімі волнамі адбывалася апошнім часам, ну вось пакуль Лукашенко у нас. Вось у нас тут пратэст, тут у нас мы трошки ўжо прыціхлі, тут зноўку пратэст. І так звычайна і адбываецца, калі ёсць нейкі вось такі выбух, тыпу, вось у нас гэта была карэляцыя з электаральнымі цыкламі. І, ну так, я лічу, што гэта не было не своечасова, гэта быў пачатак, і гэта была такая вялікая частка, 20-й год, гэта вялікая частка вось гэтай гісторыі з вельмі вялікім унёскам у тое, што адбудзецца ў будучыні. А што адбудзецца ў будучыні? Ну, глядзі, што мы маем па выніку ў 25-м годзе? Да мільёна беларусаў выехалі з Беларусі. Ну, лічбы розныя, но больш там сходзяцца да мільёна. Зачыстка ўнутры Беларусі нават не па палітычных нейкіх пэўных чынніках, хаця і па палітычных найперш, але ў тым ліку вельмі вялізны удар па нацыянальнаму складніку адбыўся. Ваш расповед пра страх ад беларускай мовы, ён жа ж не просто так дзеля прыгожага слова вы гэта распавялі. Гэта сапраўды так ёсць. Ціск ідзе на беларускую культуру, на ўсё гэтая гісторыя перапісваецца пад расійскі капыл. Ну, то есть, што мы маем? Выпаленае поле тут, выкінутыя з краіны частка людзей тут. Ну і ўсё, праходзіць яшчэ колькі часу, там ідзе русіфікацыя, тут ідзе сацыялізацыя і, можа быць, распыленне беларусаў. Ну і пройдзе яшчэ колькі часоў, і на што спадзявацца?
Ну, мы ніколі не можам прадказаць, то бок ёсць заўсёды некалькі сцэнараў. Магчыма, нас паглыне Расія, і мы станем вось такімі ж, як там Татарстан і Башкортостан. А магчыма і не. А магчыма, нешта адбудзецца ва ўкраіне такое, што Расія проста не зможа больш звяртаць увагу на знешнія праблемы, у тым ліку Беларусь, таму што будзе зашмат праблемаў унутры. Там адбудзецца нейкі свой раскол эліт унутры, там з-за нейкіх пройгрышай ва ўкраіне і так далей. Тады адбудзецца проста некае, ну, гэта акно магчымасцяў, ўжо заезджанае словасполучэнне, але ну, гэта частка, без якой нам не абысціся. І ніхто не можа ніколі прадказаць, што гэта будзе за акно магчымасцяў, таму што яно на тое існуе, каб яно было непрадказальнае. Але мы можам толькі рабіць усё тое, што ад нас залежыць, каб людзі проста не страчвалі гэта зноў жа такі нейкімі размовамі, нейкім вось кантэнтам, тым, каб даносіць да беларусаў тую частку іх ідэнтычнасці, якую увесь гэты час забівалі і забіваюць. Даносіць, падкріпляць нейкімі фактамі і так далей. Не рабіць гэта, магчыма, ў палітычным кантэксце, таму што гэта зараз вельмі негатыўна ўспрымаецца. Людзі у першую чаргу, і гэта вельмі лагічна, што яны клапоцяцца пра сваю бяспеку. І калі яны бачаць, што там мова спалучаецца з нейкай небяспекай, а гэта чаму зараз у людзей гэты страх ёсць? Таму што мова, яна як маркер таго, што ты падтрымліваеш апазіцыю, таму што Лукашенка, ён вось не падтрымлівае беларускі язык, так, беларускую мову, так, як гэта робіць апазіцыя, і так далей. Магчыма, у кагосьці вось яшчэ гэта сувязь з Пазняком засталася. Але, ну так, прыбіраць вось гэтую сувязь экстрэмізму і мовы і прадвігаць вось гэтую нацыянальную думку без прывязкі да палітыкі, каб людзі яе больш адкрыта ўспрымалі. Я вас тут правакаваў сваімі закідамі пра тое, што можа быць беларусы вось у іх свой шлях, ім сваё нацыянальнае нічога не цікава. Вот мне было цікава паслухаць, як вы будете мне апеляваць, але насамрэч, як бы не вынішчалі, як бы не спрабавалі даказаць, што беларускасць это полная фігня, вот там вот русский мир, вот это вот тое. Беларусы сапраўды заўсёды цягнуліся да свайго. 20-й год гэта выдатна паказаў. Я да гэтага часу з таким захапленнем узгадываю дваровыя сустрэчы, падчас якіх беларусы у звычайных спальных раёнах, рабочыя з заводаў і фабрык, умоўна кажучы так, ну агулам, з таким захапленнем адкрывалі для сябе ўсё сваё, беларускае. Як яны там, вау, Вольскі, 3 чарапахі, то, што Вольскі ўжо 25 гадоў на той момант лупіў гэтыя 3 чарапахі, ну, как бы, ну, вот адкрыццё. Яны адкрывалі для сябе беларускую гісторыю. О, так мы что, оказывается, под Оршей вот этим вот могли вот настрелять, а не только у лаптях-то ходили. Ну и все остальное. Белорусская литература, белорусская поэзия, там, театр, философия. Я ж ведаю, як Мацкевич ездил по дворовых сустрэчах и такие... Философия по-белоруску. Ничего не понятно, но очень интересно. Лупи, Мацкевич. І мы тады, разважаючы з гасцямі наших праграм, якія мы записывалі вось у 2020-2021 годзе, і прыгадваючы ўсе гэтыя сітуацыі, я ад усіх іх чуў, што беларускае грамадства змяняецца і змяняецца незваротна. Маўляў, гэтую пасту назад у цюбік не запхнеш. А калі прыгадаць вашу гісторыю пра аўтобус, калі прыгадаць усе рэпрэсіі, якія цягнуліся цягам гэтых 5 гадоў, не запхнеш, не адпугнеш ад свайго, не прымусіш цурацца свайго, таму што это можа быць небяспечна ці яшчэ што-небудзь. Конечно, можна прымусіць, але, ведаеце, у мяне такая вялікая надзея жыве ва мне. Калі я гляджу на вось зборкі нейкіх беларусаў тут ужо за мяжой, калі адбываюцца нейкія фестывалі, і вось я не ездзіла там на ту такую і так далей, но самыя такія вялікія. Але, напрыклад, у Нямецчыне ёсць такі фестываль Мюнхеншчына.
І гэта вось адно з такіх найбольш шчырых мерапрыемстваў, якія ўвогуле ў жыцці там наведваю. Калі у людзей няма вось гэтага ціску, яны вяртаюцца да беларускага. Яны пераходзяць на беларускую мову цягам там 3 дзён, якія яны там жывуць. Магчыма, хтосьці не ідэальна, але яны не саромаюцца. Яны адзяваюць, апранаюць беларускія нацыянальныя касцюмы, плетуць вяночкі. Яны робяць там працу па шкуры, са скурай, нейкія там ремешкі, там нейкія завушніцы. І ну, шмат чаго вось гэтага беларускага яны туды прыўносяць. І таксама там выступы, спевы. І гэта ўсё так яднае людзей, і ўсе да гэтага цягнуцца самі, то бок ну, столькі людзей прыязджае, таму што яны проста самі гэта хочуць, то бок ім далі вольную прастору, ніхто не перашкаджае, і яны едуць, яны там самі прывозяць дзяцей, там можна шмат заўважыць беларускамоўных сямей, якія там хлопчыкі, якія там ім па 5, па 4 года, яны размаўляюць на беларускай, толькі на беларускай, яны не разумеюць расейскую, таму што людзям далі такую волю, ім далі прастору, дзе няма абмежавання, ідзе няма гэтай прапаганды і ціску звонку наконт там расейскага, наконт таго, што ў цябе забіраюць тваю ідэнтычнасць. Ім далі свабоду развівацца ў гэтым напрамку, і яны гэта робяць. І вось у мяне гэта выклікае такую вялікую надзею, што калі не будзе вось гэтага ціску ўнутры Беларусі, то гэта неяк арганічна, падаецца, пойдзе, таму што калі людзі сапраўды пачнуць даведвацца, ну, я нават па сабе суджу, як это ў мяне адбывалася, калі ты даведваешся пра нейкія часткі гісторыі, ты сапраўды пачынаеш ганарыцца. І вот нават калі пра музыку размаўляць, окей, Вольскі, ён ну, ўжо даволі даўно у музыке, але вось калі будзе дрэнная аналогія, але нават калі хтосьці там у Расіі прыязджае ў Расію, там нейкія там, я не ведаю, рэперы, музыкі, хто заўгодна, яны з Беларусі і неяк ну, выбіваюцца ў нейкія такія папулярныя кругі, становяцца папулярнымі, там расейцы іх слухаюць і гэтак далей. Можна колькі заўгодна не любіць гэтую музыку, можна колькі заўгодна асуджаць іх выбар, што яны паехалі ў Расію, хаця вельмі часта людзі ў Менску зараз так і бачаць нейкія перспектыўныя магчымасці для розвітку, калі не з'язджаць, то ну, паехаць у Маскву і там выбівацца ў людзі. Але ось гэты гонар, які ў беларусаў застаецца, тыпу, за тых, хто выбіўся, за тых, хто стаў папулярны, ну, тыпу, ты ганарышся, што гэта чалавек, ён з табой адной нацыі, і то бок гэта нацыянальная ідэя, нацыянальная ідэнтычнасць яна ёсць, таму што ты бачыш, што гэта чалавек з таго места, што і я з гэтага места, і ты пачынаеш яго поспехі неяк ідэнтыфікаваць са сваімі. І тое ж самае датычыцца, напрыклад, тых людзей, якія проста з'ехалі за мяжу. Я заўсёды заўважала тое, што калі там хтосьці нават паехаў на вучобу у Польшчу, у Чэхію і так далей, там хтосьці ў больш крутыя нейкія краіны, крутыя ў ВНУ, там, я не ведаю, у Лондон, то людзі прыходзяць і распавядаюць гэта адзін аднаму там у сем'ях, што вось, а мой з'ехаў, і людзі ганарацца, што тыпу, о, вось, беларус кудысьці з'ехаў, і то бок гэта таксама выклікае ў мяне надзею, што гэта не такое вялікую прорву зробіць паміж беларусамі, якія за мяжой Беларусі і ўнутры Беларусі, таму што з аднаго боку можна падумаць, што вось гэтыя людзі ў Беларусі, яны скажуць, а вы там вось сядзелі за мяжой, што вы там рабілі, мы тут свае праблемы лепш разумеем, але з іншага, калі паглядзець, як людзі сябе з гэтымі людзьмі паводзяць, ну, звычайна павадзілі, тое, што я заўважала, што яны ганарыліся, што людзі паехалі, набраліся нейкага досведу, паехалі ў нейкія месцы, якія дзе можна сапраўды атрымаць досвед такі лепш, чым у Беларусі. І калі гэтыя людзі пачнуць вяртацца ў Беларусь са сваім досведам, які будзе прызнавацца большасцю беларусаў як нейкі там лепшы, чым тое, што можна было атрымаць у Беларусі, мне падаецца, што гэта наадварот будзе выклікаць нейкія добрыя пачуцці ў тых беларусаў, якія заставаліся ў Беларусі, таму што, ну, людзі па сутнасці паехалі ў лепшыя краіны, яны павярнуліся ў краіну, якая па сутнасці развіваецца, і там не такія добрыя умовы, каб прымяняць свой досвед. І гэта таксама можа нам дапамагчы вось пазбегнуць гэтай прорвы. Так, я вельмі далёка ўжо там закруціла. Не, нармальна, я акурат такі пра гэтую прорву і хацеў з вами пагаварыць, таму што ведаеце, я тут раскажу вам такую гісторыю невялічку. Вось на гэтым месцы вясной 22-го года сядзеў Альгерд Бахарэвіч. І я яму тады сказаў: Альгерд, уяві сабе, вот в прынцыпе беларуская нацыя заўсёды была падзеленая, але калі до 20-го года яна была падзеленая па нацыянальных нейкіх прыкметніках, стаўленне там да мовы, да гісторыі, да сімволікі і гэтак далей, то пасля 20-го года мы падзеленыя на тых, хто біў, і тых, каго білі. І вот зараз муры рухнуць, уявім сабе, мы вернемся, як мы будзем вось гэты падзел зрашчваць.
як мы будем нацыю склеивать. И он мне кажа: слухай, гэта, конечно, ёсць, пра што ты гаворыш, но это все такая фігня. Самы страшны падзел, які ёсць і будзе, чым далей, тым больше, гэта на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся. Весна 22-го года. Я тады ўпершыню ад Альгерда пачуў вось саму гэтую думку. Яна яшчэ тады не была мейнстрымам, як кажуць. Я ему кажу: Альгерд, слухай, ну якая розніца? Хто з'ехаў, хто застаўся? У нас аднолькавыя каштоўнасці. Мы пра адно марым, мы да аднаго імкнемся. Ну, там плюс-мінус, но ў пераважнай большасці. І таму, які падзел? Я кажу: з'ехаў, не з'ехаў, вярнуўся і ўсё. Ён кажа: не-не-не, ты паглядзіш, што бо чым далей па часе, тым больш мы будзем сапраўды адзін ад аднаго разыходзіцца, таму што будзем мы мяняцца, і мяняцца по-рознаму. Частка, якая там, яна мяняецца пад ціскам рэпрэсій, гвалту, немагчымасці казаць і рабіць тое, што ты хочаш. Мы таксама мяняемся. Пад ціскам свабоды, магчымасці рабіць, што вы хочаш, гаварыць, што ты хочаш, пад ціскам праблемаў іміграцыі, бо нас тут сустрэлі ўсіх не салодкімі польскімі калбаскамі, а даводзіцца прабівацца і выжываць. Але мы мяняемся по-рознаму, і атрымліваецца, што мы вот так вот разышліся, і вось мы рухнули, уявім сабе гэтыя цягнікі перамогі, пра якія нам любіў яшчэ ў 21 годзе расказваць Чалы. Зараз, правда, нешта не расказвае, але мы на этих цягніках прыязджаем у Брэст да памежнага перахода, радасныя такія: мы, вот, глядзіце, вам тут беларусы, вот мы тут с Алінай тут сфармулявалі нацыянальную ідэю, там ззаду Лябедзька з праектам Канстытуцыі, тут яшчэ Аляхновіч там з эканамічнымі рэформамі, там яшчэ там хтосьці з кім-то, Вольскі з новым альбомам «Эмігранты». А беларусы кажуць: знаете што? У нас тут і сваіх спевакоў хапае, і нацыянальную ідэю мы тут самі без вас сфармулюем, і увогуле там вашыя канстытуцыі нічога нам не... Што вы там нарабілі? Едьце, вот, дзе вы там фармулявалі у свае Варшавы, Берліны, Вашынгтоны, і рабіце, што хочаце. А мы тут самі, бо вы нас ужо не разумееце. Мне ў 22-м годзе напісалі у каментарах: Лукашук? Дык ён жа ўжо не беларус, ён 2 гады ўжо ў Беларусі не жыве. Гэта адзін каментатар. Я думаю, што тут ўсё ж такі не ўсе, але будуць людзі радыя там досведу, якому мы набраліся. Адзінае, што нам трэба зразумець, што нам нельга, мы не маем ніякага нават права маральнага навязваць да іх свае ідэі, там, і нацыянальныя ідэі, канстытуцыі і так далей. Гэта павінна ісці ў выглядзе прапановаў, і яны могуць падлучацца, таму што ўвесь гэты час гэта былі людзі, якія ізаляваныя. Яны не вінаватыя, што яны ў Беларусі не маглі далучацца, там, я не ведаю, да напісання праекту канстытуцыі ці нейкіх рэформаў ці яшчэ чагосьці. Калі яны хочуць далучацца, калі ну, карацей, трэба зрабіць такія ўмовы, дзе мы можам прапанаваць сваё, яны могуць прапанаваць сваё. Гэта не павінна ісці як зверху, што мы вось тут выехалі, працавалі некалькі год, і мы тут ведаем лепш, таму што вы там сидзелі ў ізаляцыі, вы не поймі хто, у вас няма, ну, тыпу, не развіваліся, вы не жылі ў дэмакратычным свеце, таму мы зараз вам прыйдзем і распавядзем, як гэта патрэбна рабіць. Гэта пазіцыя ўжо такая іерархічная, гэта не патрэбна, каб яно так выглядала рабіць. Тое, што проста меркаванні розныя будуць на розны конт, там, палітычныя пытанні і так далей, гэта нармальна, гэта вось тое, што я казала, што калі, я не ведаю, у нас будзе парламент, магчыма, мы там еўрапейцы будзем за больш левацэнтрыстаў, тыя, хто быў у Беларусі, будуць больш там за правацэнтрыстаў нейкіх. Ну, гэта нармальна, трэба, каб мы проста размаўлялі, і зноў жа такі не было вось гэтага падзялення, што хтосьці у нас больш разумных, хтосьці больш адукаваны, а хтосьці вось у стадыі паў неандертальца застаўся просто з-за таго, што вось жыў пры дыктатуры, у іх не было ніякіх ні праваў, ні свабод, ні інфармацыі вольнай. Это не так. У іх свае выпрабаванні, у іх свой досвед, і у шмат якіх рэчах людзі ў Беларусі, яны могуць сфармуляваць нават больш разумныя, больш слушныя прапановы, чым мы тут у выгнанні.
Я думаю, што вельмі моцна уплывае зараз на на фарміраванне гэтай прорвы. Вось як зараз людзі яны там у Еўропе, у Амерыкі яны шмат размоваў зараз вядуць пра штучны інтэлект, пра тое, што алгарытмы соцсетак яны падзяляюць нас на вось погляды там левыя, правыя, і чым больш ты там левых навін нейкіх глядзіш, тым больш тебе ў лева радыкальнае і наадварот там у правае радыкальнае крыло заносіць. І такім чынам вельмі палярызуецца грамадства. І вось у нас адбываецца нешта такое, але па-за выкарыстаннем штучнага інтэлекту. То бок я гляджу на нейкіх сваіх знаёмых, для іх, напрыклад, нармальна з'ездзіць на выходныя ў Піцер ці ў Маскву, таму што няма іншых такіх бюджэтных варыянтаў. Ці я гляджу на музыку, якую яны слухаюць, гэта не тое, што я слухаю зусім, і не тое, што я нават хачу слухаць. Там вельмі шмат чаго таксама там на расейскай мове, ці нейкія людзі, якіх я зусім выкрасліла са свайго ўспрыняцця, таму што я думаю, зэтнуліся, я такіх не слухаю. Для кагосьці гэта нармальна, просто таму што ў Менск ніхто больш не прыязджае. Там прыязджаюць толькі зэтнутыя, ці толькі тыя, хто вось максімальна маўчаць. Там ідуць на супрацу ці з Лукашенка, ці з Пуціним. І медыа таксама, медыа-спажыванне, то бок навіны, там мы можам думаць, што там навіны гэта тое, магчыма, за чым мы следзім, што там палітыкі датычыцца, але людзі больш, там звычайныя людзі, яны больш любяць абгаворваць жыццё іншых людзей. То бок нейкія таксама селебрыці, хто з кім там ажаніўся і гэтак далей. І вось гэтая медыа-прастора, яна ў нас на 100%, мне падаецца, адрозніваецца. 99, скажу. І вось у проста нейкіх інтарэсах, у тым, што фарміруе наш светапогляд, што мы вакол сябе маем, вось гэта ў нас вельмі моцна адрозніваецца, і гэта будзе яшчэ больш і больш адрознівацца, хаця я не ведаю ўжо куды больш, таму што і людзі ў Беларусі не могуць паслухаць тое, што мы слухаем вельмі часта, і туды не прыязджаюць ніхто на канцэрты, і медыа, і так далей, але проста з часам гэта будзе, з часам людзі не будуць ведаць, што такое Тутбай, Зеркала і так далей. Калі мы былі ў Беларусі, гэта там усе ведалі, гэта кожны глядзеў там на Ютубе, ці чытаў, ці нават меў пошту на tut.by Gmail. Вось. Таму мы не шмат чаго можам з гэтым зрабіць, акрамя таго, каб проста падтрымліваць нейкі канект з гэтымі людзьмі ў Беларусі, пытацца, чым яны цікавяцца, і распавядаць тое, чым мы цікавімся, напэўна. Можа, ведаючы, бачучы вот гэтыя працэсы, тэндэнцыі, што мы как бы жывем кожны ў сваім сусвеце, ў сваім пухіры, умоўна кажучы, нам будаваць сваю Беларусь? Як? За межамі Беларусі? Аўтаномная Рэспубліка Беларусь недзе па-за межамі, недзе ў Еўразвязе. Я не думаю, што гэта выйсце, таму што мы ўсё ж такі беларусы, нават тыя, хто выехалі, камусьці можа здавацца, што вось у нас там адрозніваюцца меркаванні з тымі, хто ў Беларусі, і мы, я не ведаю, знайшлі для сябе здесь лепшае жыццё, але нават там па сабе суджу, я выехала да 20-го года, я ведала, што тут нічога добрага не чакае, мне трэба выязджаць і будаваць сваё жыццё ў Еўропе, і я зусім іншы шлях для сябе там уяўляла, па якому я спрабавала пайсці, але проста калі баліць нейкая тэма, то ты не можаш не пайсці ў гэтую тэму. Вось. І ўсё роўна хочацца павярнуцца да месца, дзе ты там рос, расла. Гэта як частка цябе, якую ты не можаш проста неяк скасаваць, адмяніць свае пачуцці. Кожнаму хочацца мець проста дом, дзе ты будзеш сапраўды адчуваць вось гэта пачуццё дома, і гэта нельга стварыць штучна, можна колькі заўгодна, вось як я на пачатку выпуску казала, што размаўляць аб тым, што вось мы каспапаліты дом там, дзе я, але нішто не зможа замяніць тое пачуццё, якое ты атрымліваеш, калі вяртаешся да свайго сапраўднага, не да дому, да радзімы. Добра, зразумеў, з каранямі ўсё гэта зразумела, але
у той же час вот глядзі, мы зараз гаворым про неабходнасць захавання, адраджэння, там как бы вот вяртання ці пашырэння беларускай мовы, там гаворым про іншыя нацыянальныя каштоўнасці кшталту там культуры, традыцыяў, гісторыі, ўсяго астатняга. 21 стагоддзе. Касмічныя караблі бараздзят уже вон там на Марс высаживаются, трансатлантычныя корпорации, все что заўгодна, некуды там космополиты, люди там все там яднаются и все, а мы такие, а нам трэба вяртаць мову, раз таки камень, нам трэба культуру, гісторыю и такие, вы там караблі касмічныя, а мы тут вот за гэтай сцяной з каштоўнасцяў, вельмі прыгожай, але сцяной сядзім і такія глядзім, зато у нас тут все по-беларуску. Таму патрэбна гэта змяняць. Я таксама прытрымліваюся такога меркавання, што вось гэта нацыянальная ідэнтычнасць, яна базуецца не толькі на вось гэтых традыцыйных штуках тыпу, я не ведаю, вышыванкі, мова і так далей, але і таксама на нейкіх рэчах, за якія мы можам ганарыцца. То бок нават той же там касмічнае производство, то ну, я не ведаю, там у Японіі ёсць сваё мясцовае НАТО, JASA, як яно там называецца, яны ганаряцца. Вось у нас павінна сваё, ну, магчыма, там не касмічныя караблі, канешне, хаця можа хтосьці замахнецца, я буду толькі за, але нейкія рэчы, дзе вось беларусы вельмі добрыя. Напрыклад, у той же Кремниевай даліне ёсць вельмі добрая рэпутацыя у беларусаў айцішнікаў. Гэта рэч, за якую можна ганарыцца, гэта рэч, якая можа матываваць беларусаў у Беларусі. Вось калі там будзе нармальны нейкі нармальнае месца, дзе будуць падтрымлівацца стартапы і так далей, ісці туды, таму што ўжо ёсць вельмі добрая рэпутацыя беларусаў айцішнікаў і ёсць матывацыя стаць адным з іх. Ці там, я не ведаю, напрыклад, у нас ёсць Марк Фармель. Усе носяць тут шкарпэткі ў выгнанні Марк Фармелеўскія. І ну, гэта вельмі добры тэкстиль. Напрыклад, калі я там з кімсьці ці ў Арменіі, ці ў Грузіі, падаецца, ёсць таксама Марк Фармель. Вось мне казалі замежнікі, што там сябры, што класныя штукі там прадаюцца. Ці ну, у Расіі таксама шмат крамаў Марк Фармеля. Вельмі добры тэкстиль. Я тут купляю там у Нямецчыне шкарпэткі, яны вельмі хутка, ім ужо ўсё, канец. А Марк Фармелеўскія па некалькі год. У меня ёсць там якім 7, напэўна, такія жышы. Я іх дагэтуль нашу, і вельмі добрая якасць. Вось, тому вось нейкія такія штукі, дзе мы можам становіцца такімі рэгіянальнымі лідарамі і ганарыцца за іх, гэта таксама можа быць часткай нацыянальнай ідэнтычнасці. Чаму б не? І ўсё ж таки, скажи мне, калі ласка, як так здараецца? Вот у тебя ж была кампанія, ну вот калі ты жыла яшчэ, вучылася ў Беларусі, у вас была там свая кампанія, там у школе, там ці там па-за школай, і праходзіць час, і адзін как бы становіцца беларусам, умоўна кажучы, беларускасць для яго мае значэнне, а іншыя ўсе, ну, альбо таксама нейкае там вызначаюцца там з расійскасцю, ці яшчэ чым, а нехто ввогуле как бы там мне ўсё адно. Вот як так атрымліваецца, як это можна пазбавіцца, калі, як это сказаў Павел Церашковіч, выдатны гісторык, про тое, што у нас, як это не дзіўна, так ідэнтычнасць у нас могуць выбіраць. Вот у Польшчы чалавек нараджаецца, ён паляк. У Германії нараджаецца, ён немец, а беларус нараджаецца, дакладней, грамадзянін Беларусі нараджаецца, і праз пэўны час ён для сябе выбірае сабе ідэнтычнасць. Кім ён будзе? Ён будзе рускім, ён будзе палякам, ён будзе літоўцам, ці па астатачнаму прынцыпу беларусам. Вот як гэтага пазбавіцца? Ёсць нейкія думкі? Ну, нельга сказаць, дарэчы, што ў іншых краінах гэта ўсё так адназначна, то бок, што немец нараджаецца ў Нямецчыне. Так адназначна. Ну, так. Ну, тыпу, вось я жыву у Баварыі, і там, хто нараджаецца, яны сябе вельмі часта ідэнтыфікуюць як баварцаў, то бок, ну, там таксама ёсць такія рэчы. Трошкі іншая, канешне, таму што гэта не ідэнтыфікацыя, напрыклад, там, з аўстрыйцамі ці швейцарцамі, хто там мяжуе з Баварыяй. Але гэта у тым ліку, я думаю, прадукт беларускай палітыкі апошніх год, апошніх года 20-го году, калі яны вось гэтым
нейтральнай дзяржавай паміж захадам і Расіяй хацелі быць, і то бок там сапраўды можна было, напрыклад, папасть пад уплыў нейкіх эндашак, якія супрацу вялі з, я не ведаю, Радай Еўропы, а можна было папасть пад уплыў, я не ведаю, паехаць з БРСМ кудысьці ў Расію і патрапіць на нейкае мерапрыемства і падумаць: о, мы вось дзеды ваявалі, мы зараз за Расію. І то бок вось гэта прадукт гэтай палітыкі, і таму зараз і больш вось гэтых, хай не рускамірцаў, але ці нейтральных, ці тых, хто сапраўды думае, што вось мы частка адной прасторы адзінай, таму што захад да нас варожа ставіцца, таму што Беларусь паступова страціла вось гэты свой статус нейтральнай дзяржавы паміж захадам і Расіяй. Гэта вось прычына. Як нам гэтага пазбаўляцца? Рабіць Беларусь больш еўрапейскай, дакладней не рабіць, а распавядаць, таму што гэта ўжо еўрапейская краіна. Просто гэтую частку ідэнтычнасці страчваюць, і зараз ужо не так шмат людзей, якія абіраюць сябе там лічыць палякам, літоўцам ці еўрапейцам, а гэта больш ці частка вось гэтай адзінай прасторы саюзнай дзяржавы, скажем так, ці гэта нейтральныя людзі. І па маім досведзе таго, як я вось размаўляю там з людзьмі, з кім калісьці я камунікавала, калі была ў Беларусі, то гэта больш, я б сказала, абыякавасць зараз, хаця ў 20-му іх не было абыякавасці, але просто калі такія ўмовы, калі табе трэба абраць ці бяспека, ці бяспека і абыякавасць, ці ты можаш нешта там абраць сваю ідэнтычнасць, але за гэта пастраждаць, то людзі, канешне, выбіраюць абыякавасць. Добра, давай на завяршэнне коротко. Вот уявім сабе ўсё ж таки новую Беларусь, нашу мару, там ці там Беларусь нашай мары, там ці яшчэ як хочаш. Палітычны рэжым, які табе бачыцца, які больш пасуе вот гэтай новай Беларусі, нашай мары? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, вялікае княства 2.0? Парламенцкая, канешне. Дзяржаўная мова якая і колькі? Добрае пытанне. Я раней жартавала, што трэба пакінуць две, беларускую лацінку і беларускую кірыліцу. Але што я думаю, што гэта павінна быць беларуская, канешне, зафіксавана, як юрыдычная мова. То бок людзі могуць размаўляць на якой хочуць, павінны там заставацца нейкія расійскамоўныя школы, расійскамоўныя факультэты і так далей, але у Канстытуцыі адзіная беларуская мова — гэта дзяржаўная мова. І да таго я лічу, што будзе вельмі добрай думкай, калі юрыдычныя розныя вось гэтыя працэсы таксама будзе дазволена весці на ангельскай, таму што гэта зробіць краіну больш прывабнай, канешне, там у спалучэнні з нейкімі эканамічнымі рэформамі, больш прывабнай для іностраннага бізнесу, каб яны ехалі і падымалі неяк краіну, асабліва ў крызісны момант, калі там нейкія змены адбудуцца, трэба будзе нешта з эканомікай вельмі хутка рабіць. Адносіны з Расіяй, дакладней, на беларуска-расійскай мяжы роў капаем і каго туды запускаем? Іранняў, кракадзілаў? Абодвух. Павінен весціся памежны кантроль. Таму што гэта нават можна не абгрунтоўваць нейкай варожасцю, можна проста абгрунтаваць гэта тым, наколькі вялікая прыступнасць, колькі ўсяго праводзяць у Беларусь людзі. І ці, напрыклад, вельмі шмат там расейцаў едуць у казіно гуляць і так далей. Такой вось бытавымі рэчамі гэта вельмі лёгка абгрунтоўваецца, навошта гэта патрэбна. Всё? І ўсё? А как же адзін народ, усе дзела? Як гэта перашкаджае? Мы клапоцімся аб бяспецы нашых грамадзян. І нацыянальная ідэя ад Аліны Харысавай гучыць як? Нацыянальная ідэя ад Аліны Харысавай гучыць як захаванне сваёй беларушчыны ўнутры сябе, культываваць нашу гісторыю, вялікую і глыбокую гісторыю, і таксама ствараць новыя рэчы, за якія трэба ганарыцца, таму што нельга трымацца толькі за гісторыю. Захоўвай, культывуй, стварай. Так. Амаль як, па-французску, да. Дзякуй, вялікі, Аліна, у любым выпадку вельмі цікавая размова. Гэтую кнігу у якасці падзякі за гэтую цікавую размову ад Еўрарады, праграмы «Ідэя Х» і сябе асабіста я дарую, прэзентую. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Дзякуй вялікі. Пачытаю. Аліна Харысава са сваёй выдатнай нацыянальнай ідэяй. Вось так думае маладое пакаленне. Да сустрэчы. Захоўвайце, культывуйце,
стварайце і будзе вам шчасце. Да сустрэчы, жыве Беларусь.